Верасень на маларэччы з'ява досыць адметная, бо ўсталёўваецца нізкі ўзровень з добрай празрыстасцю і праз гэта карціць зазірнуць у ваду не толькі з човніка ці берага, але так бы мовіць і знутры. Мне, як захопленаму падводным сусветам амаль з дзяцінства, хацелася б, канешне, часцей бываць у ім, але і то добра, калі атрымліваецца гэта рабіць штоверасень. Летом, калі бачнасць лепшала, а вода дасягала ажно 27 градусаў, я ўжо з маскай ныраў, праўда без гідракасцюма і камеры. Цяперака экіпаваўся на поўніцу, і ўвесь неабходны для нырання рыштунак меў і здымаць запланаваў. Вось толькі як высветлілася, пакуль я наважыўся ўплішыцца ў гідракасцюм, ён мне ўжо малаваты. Празрыстасць сапсавалася. Надоечы вышэй па плыні моцная залева лупцавала. Рыбы таксама чамусьці апынулася небагата, хоць вада да межані яшчэ не ўпала. Звычайна, гэта самы прыдатны перыяд, каб пабачыць разнаякае пад вадой, але сёлета, шчыра кажучы, усё неяк не так на малых рэчках. З цікавага, спачатку быў толькі адзін язь ды трохі буйных чырвонапёрак, а ў прывабных завалах сустрэў невялікага шчупачка ды пару акунцоў. Пасля першай выведкі стала зразумела, нагрувашванні кшталту драўлянага смецця пустыя, рыбу трэба шукаць ля шчыльнага багавіння. На ўзмешку разліннасці і чыстай вады і вырашыў здымаць далей. Тут ужо было цікавей. Касякамі шныпарылі пад ляшчы і плоткі, трапляліся пад'язкі, а галоўнае, акуні з'явіліся. Зразумеўшы, дзе цяперака трэба шукаць драпежнікаў, далей у такія мясціны вырушыў ужо ў іншым касцюме, забродным. У верасні, асабліва калі яшчэ цёпла і сонечна, хочацца паспрабаваць развітацца з галавачом, але гэта цяжкая задача. І таму, крыху паплюхаўшы галаўнёвымі воблерамі, накіраваў свае намаганні на больш згаворлівага акуня. І час цяперака ягоны і месцы, дзе паласаты драпежнік цікуе, запрыкмеціў. Працуюць зараз па гэтай рыбе металічныя прынады з цьмянымі пялёсткамі, верчахвосты і вярчалкі. Магчыма, і на гуму вераснёвы акунь адгукаўся б, але хочацца лавіць на жалеза, ды і атрымліваецца з ім лацвей. Закіды ва ўсе бакі, шпаркія праводкі, хуткі аблоў кропак. Таму пакуліка працягваю вярчаліць. Ну а там паглядзім.